Прывітанне, сябры! Вы на канале Сепультура Элайф і я, Саша Чарнуха. І сёння вас чакае сапраўды містычнае шоу. Гурт Ірдарат прыехаў да вас са сваёй фантастычнай праграмай пра нашых неверагодных істот і дзе яны жывуць. Гэта канцэрт у Беларусі. Вы можаце яго глядзець у любой кропцы гэтага свету, таму што ніхто не зможа забраць у нас права хадзіць на канцэрты нашых любімых гуртоў, танчыць і спяваць разам з імі. Калі у вас ёсць магчымасць падтрымаць праект і цудоўных музыкантаў, якія сёння спяваюць для вас, вы можаце зрабіць гэта па спасылцы ў чаце. Як казалі заўсёды ў нас на Барысаўшчыне, listen, donate, enjoy. Сустракайце! Гурт Ірдарат! Вечер домов, круг, это
все люди, что было, не будет, что будет, не обвинить. Тихий, когда не тяжко и уже не трошка, ті живі, а ми тіє. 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 О, жалко. Ті живі, а ми тіє. Ті живі, а ми тіє. Ті живі, а ми тіє. О, жалко. Мужчину король, золотый пирожок, хотя Леон король скинул на рушничок, уже стану рушник, подобрала рожок. Я услышала, как я стала влюбленной всего, влюбленной в наш было горячее, было горело, да дай, мужчина сердце, дерня, так уж вас не скоро помешал, что без них горышты. И громчайте в ране, и громчайте, дае молодец. Тихие, ты все люди, что было, не будет, что будет, не обменять. Тихо, когда не тяжко, и ушел, не важко, ти живые, а мы тихие. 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 О, жалко. Ти живые, а мы тихие. Ти живые, а мы тихие. Ти живые, а мы тихие. О, жалко. Вітаємо Саша, вітаємо усіх глядачів, вітаємо усіх, хто глядить нас і хто не з Білорусі. Hello guys, I hope you are there and we're happy to play for you as well. Excited. Да, трохи хвалюємося, бо гэта прэзентацыя нашага новага альбому, які мы рабілі, над якім мы працавалі так доўга, больш за 5 гадоў актыўна і у непростых абставінах. Таму гэты момант для нас вельмі важны і вельмі асабісты ў цэлым нашым жыцці. Про альбом мы яшчэ паразмаўляем, але я нездарма задаў гэтае пытанне пра тое, як вы сябе адчуваеце, таму што Надзея паехала ў гэты тур на 8-м месяцы цяжарнасці. 7-м. Амаль 8-м. З ёй мы яшчэ пра гэта паразмаўляем, але спачатку хачу задаць пытанне табе, Вова. Ці хвалюешся? Ну, тут немагчыма не хвалявацца, але не занадта. Не занадта, таму што... Ой, па-першае, гэта вельмі чаканая абставіна, якую мы чакалі вельмі доўгі час. І мы вельмі шчаслівыя, што гэта адбылося. І, шчыра кажучы, гэта ўсё адбылося ў той момант, калі трэба было. Так што мы ўсё яшчэ на сцэне разам, ужо ўтраіх, але з Надзеяй. І ну пабачым, як пройдзе тур. Слухайте, вельмі хочацца вас павіншаваць, але не буду рабіць гэтага загадзя. Проста давайте паразмаўляем пакуль пра вось гэта чаканне такой важнай падзеі ў эміграцыі. Мне падаецца, што гэта дадатковы чэлендж. Ці гатовыя вы да яго вось у поўнай ступені? З аднаго боку, ніхто не можа быць да гэтага гатовы, таму што эміграцыя гэта вымушаная, мы гэта не выбіралі, і час ніколі... Я мяркую, што дзіцяці ніколі не выбірае час, калі яму прыйсці. І бацькі таксама не выбіраюць час, калі гэта дзіця мусіць прыйсці. Так што ўсё, як сусвет нам загатаваў, так яно і ёсць. Таму чэлендж, так, вялікі чэлендж, але не мы першыя, не мы апошнія. Так што ўсё будзе добра. Сябры,
вы цяпер можете падтрымаць цудоўную сям'ю, цудоўных музыкантаў сваімі данатамі. Яны будуць вельмі ўдзячныя вам. Я буду вельмі ўдзячны вам, таму што гэтае шоу адбіваецца выключна дзякуючы вам, гледачам, якія глядзяць, падтрымліваюць з усяго свету, все нашы цудоўныя беларусы, і не толькі беларусы. Гаспадарства, вы сёння прыехалі ў новым складзе. Я часткова пра яго распавядаў ужо ў сваім выпуску Міністэрства сепультуры, але хочацца больш падрабязнасцяў. Можаце іх даць? Так, это неверагодныя музыкі. Усе, хто тут ёсць. Шмат меркаванняў, што Ірдарат гэта Вова і Надзея. Але гэта не так. І нават я бы сказаў, што Ірдарат гэта не толькі тыя музыкі, якіх вы бачыце на сцэне. Это яшчэ шмат людзей па-за кадрам, якія застаюцца там і дапамагаюць нам ва ўсім, я так сказаў. Але пра музыкаў. Мы зараз жывем у Германіі, і мы не маглі не ўзяць хаця б аднаго немца. І ён у нас ёсць, і гэта Кевін Швайкерт. Ён вельмі таленавіты малады гітарыст з вельмі цікавым поглядам на музыку. Таксама у нас ёсць чалавек з другого кантынента, і гэта Алекс Камень. Канада! Так, ён з Канады. Таксама вельмі таленавіты і дасведчаны музыка, скажем так. Вось. І зусім свежы чалец нашай каманды. Это Гаго, наш віолончеліст. Ён з Арменіі. Guys, Александра, Вова! А мы усе астатнія, мы з Беларусі. Так, гэта наш беларускі касцяк. Guys, I want to hear it straight from you. How did you get hooked up with Irdarat, and what's the vibe like in the band? Yeah, I heard some songs of them before I joined the band just by listening to pagan folk music. So I always remembered Varajaya. That one really stuck in my mind. And then I joined the band, and the vibe in the band, it's really wild and funny, and sometimes, unpredictable what happens. But it's always a great pleasure to play with those guys. And we're a great team, not just a band. We're a great group of friends and family, I think. I love you guys. I love you, Kevin! I actually had a friend that had some friends in common with Nadia and Vovo, and when they immigrated to Berlin, I got a phone call saying, hey, we know this really hot band, and they look for a drummer, kind of thing. And we went for some beers, and haven't really looked back since then, I suppose, kind of thing. It's been a pretty easy settling into the gig, and fun drums I get to play, so that's a bonus on top, yeah. Thank you, Alex. Thank you for being with us and making music with us. Я ведаю, што вы сёння прыйшлі да нас не з пустымі рукамі. Я ведаю, што вы прынеслі сюрпрыз, які атрымае чалавек, які зробіць самы вялікі данат падчас нашай трансляцыі. Можаце распавесці, што гэта будзе? Я папрашу зараз нашых асістэнтаў падаць вось гэты пакуначак. Так, мы, як вы ўжо ведаеце, мы выпусцілі новы альбом, ён завецца «Бестыярыум», але да альбома мы таксама выдалі яшчэ і кніжку, вельмі выдатную кніжку, якая ідзе разам з альбомам. І таму ў гэтым пакуначку вы атрымаеце не толькі прыгожую зорачку, але крыху скарбаў ад Ірдарата. І гэта будзе, па-першае, наш новы альбом. This way. Наш новы альбом. Таксама да яго будзе ісці наша кніга, дзе вы зможаце знайсці
Песні, наші пісні, переклади пісень. Книжка білінгвальна, на білоруській і англійській мові. Тому ви знайдете пісні, їх переклади, наші коментарі до гэтых песень, а так само беларускі культурний контекст, з якого ми взяли тих ці інших істот, і аб яких зробили гэтыя песні. Тому книжечка ідзе до вас, так само тут долучений диск. І, конечно ж, цішоточка. Першая цішотка у гэтым сезоне. Так што добрая нагода для чэлленджа. Мы будем вельмі удзячныя усім данацерам. Музыканты спецыяльна для вас падпішуць гэтую кнігу Так, усім зразумела. складам гурта. Я вельмі ўдзячны вам за тое, што вы сёння выступаеце для ўсіх беларусаў. Я спадзяюся, што ўсе ў чаце, усе, хто глядзіць нас цяпер, яны таксама ўдзячныя. І я вельмі хачу, каб мы зараз гучна пачулі гэта вось капучат увесь разарваўся проста ад вашага захаплення. А цяпер слухаем Ірдарат. Босонож по крысе, по нежней росе. Давайте полем, полем, гаем, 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 кружим, кружим, смуток разгоняем, не вай, не вай. Гаем, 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 кружим, кружим, волю означаем. Селом, селом едем, хлопцов, хлопцов зовем. Где дома споется, будем на роду купаться. Поцелуйками гоняться, с нами весело гуляться. Давайте полем, полем, гаем, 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 кружим, кружим, смуток разгоняем, не вай, не вай. Гаем, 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 кружим, кружим, волю означаем. Девица, отвяжись, откатись, в моем дворе не кажись. Тебе тут не жить, в неделю быть с тобой рыбулевую. На трава высокая, а я сильно отразись, потяни целый бись, откажись, откатись, ла-ла-ла. Давайте полем, полем, Гаем, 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 кружим, кружим, смуток разгоняем. не вай, не вай. Гаем, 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 Кружим, кружим, волю отзначаем. полем, полем, Гаем,
Вадарства, ну гэта цуд нейкі. Я спадзяюся, што вы ў такім жа захапленні, як і я. Я вось сяжу ў студыі, просто гляджу гэтае шоу, і просто ў мяне няма словаў, я не магу знайсці, што сказаць, таму што гэта сапраўды фантастыка. Гэта сусветны ўзровень, і мне вельмі радасна, што такія музыканты сёння выступаюць спецыяльна для вас. Я б хацеў адзначыць, што зараз пачытаў чат і ведаю, адкуль нас глядзяць. Швецыя, Бельгія, Польша, Літва, Нямецчына і, канешне, шмат Беларусі і роднай для Ірдарат Гародні, што самае цікавае і важнае. І я вельмі хачу, каб наш беларускі сусвет зараз пашыраўся, каб мы з вамі мелі магчымасць глядзець такія цудоўныя канцэрты, дзе б мы не знаходзіліся. Ніхто не зможа забраць у нас права гэтага рабіць. Я заклікаю вас падтрымліваць праект, заклікаю вас падтрымліваць музыкантаў, якія робяць такое цудоўнае шоу спецыяльна для вас, вось проста цяпер. А цяпер працягваем слухаць нашых артыстаў. Закахаўся вадзянік у дзяўчыну маладую. Што глядзелі ў ваду, нарадзілі ў ім тугу дыця жарнейкія, доўгія дзівочыя векі. Як яе не загубіць, ён не ведаў. Чаму смертны чалавеку колькі бедаў, колькі ёй яшчэ паспець ды на каротенькім вяку, але ён марыў з ёй стаяць ды трымаць яе руку. О, гэта пачуццё, верні маё жыццё, верні маё жыццё. Это пачуццё, верні маё жыццё, верні маё жыццё. Накупала, як дзяўчаты вяялі, як вянкі плялі, пускалі, нахвалалі. Закруцілася вада, ды вецер зняўся, знік вянок дзяўчыны, той вір застаўся. Колькі полю можа быць в адной істоце, рагатаў ды гараваў ён в адзіноце. І чым болей яго думкі блукалі, тым крапчэй вяночак пальцы сціскалі. Гэта пачуццё, верні маё жыццё, верні маё жыццё. Гэта пачуццё, верні маё жыццё, верні маё жыццё. А вода збялела, а вода счарнела. А чаму дзяўчына нават і не ведала, як не ведала тых рук, што лёс яе трымалі ды адпусцілі, бой вяночак на хвалі. Хай цячэ яе жыццё праз поле кветак. Хай смяецца, хай пяе, гадуе дзетак. Развітаўся вадзянік без спаткання, ён сабе пакінуў толькі каханне. О, гэта пачуццё, верні маё жыццё, верні маё жыццё. Это пачуццё, верні маё жыццё, верні маё жыццё.
Дякую вялікі. Суперычаскі. Як ты себе адчуваеш? Суперычаскі, але ў мяне адпал манітор. Я нічога не чула. Нешта трэба зрабіць з гэтым. Я адчуваю сябе вельмі святочна, таму што ёсць што святкаваць. Мы выпусцілі альбом. Мы зараз прывядзем у парадак манітор. Ці ён працуе там, не? Тэхніка заўсёды. А хто-небудзь што-небудзь зрабіў? Ёсць. Ёсць? Так я адзін навушнік. Адзін паламаны. Ну, гэта я мастак. Наколькі Так. ўвогуле эмацыйна і фізічна складана рыхтавацца да тура, пісаць кнігу, запісваць альбом ось у тваім стане? Ну, які ў мяне стан? Слухай, ты зараз чакаеш дзіця. Ці гэта хвароба? Гэта складаная праца, мне падаецца, нет? Ну так, я не вельмі смачна кушаю. Усё добра. Адчуваю я сябе добра і святочна, таму што ёсць што святкаваць. Мы зараз выпусцілі альбом, над якім мы працавалі 6 гадоў, і з іх гэты год так дакладна ўвесь год. Яшчэ мы выпусцілі кнігу. Гэта такая з'ява, што мы самі вельмі радыя, і да канца я не верыла, што мы гэта зробім, але зрабілі, і яна вельмі прыгожая. І змест добры. Яшчэ 2 дня таму мы святкавалі 3 года свабоды, воля. Віншую вас, віншую. Гэта сапраўды падзея. Таму столькі ўсяго. І зараз мы святкуем гэта ўсё разам у нашым адзіным туры у гэтым годзе з нашымі любімымі, з любімай нашай камандай, з нашымі любімымі гледачамі і слухачамі, і глядачкамі і слухачкамі, з усімі. Все добра, все класна. Як гэта было цяжка? Ну, так, троху. Але гэта вопрос матывацыі. Як вы прыйшлі да высновы, што да альбома трэба яшчэ і кнігу пісаць? Таму што мы год 12-15 мы граем па ўсёй Европе. І я так думаю, з 15-го года больш і больш беларускамоўных трэкаў стала з'яўляцца, і мы сталі паглыбляцца ў тэму таксама. І больш і больш людзей падыходзіла да нас і пісала, і пыталіся, дзе знайсці то, пра што вы кажаце перад песнямі. Мы жадаем ведаць болей. То быў запыт, і мы ведалі, што патрабуецца такі фармат. Проста патрабуецца. То мы зрабілі гэта білінгвальна, так, каб і еўрапейцам ці амерыканцам whatever было зразумела. І вельмі, каб это было У мяне дакладна зараз фарш у галаве з моваў, бо наша працоўная мова гэта трасянка нямецкая і ангельская, і так. Выбачаюся за гэта. Быў запыт, і мы павінны былі нешта зрабіць, і мы зрабілі. І для беларусаў, дарэчы, таксама гэта будзе вельмі карысна, таму што пакуль мы працавалі над гэтым альбомам і кнігай, нават наша каманда, беларуская частка, пытала нас: а хто такі Стаўры Гаўры? А хто такая Лойма? То гэта добрая нагода для беларусаў таксама занурыцца ў гэты топік. І яшчэ гэта добры падарунак твайму сябру еўрапейцу, каб паказаць, хто мы такія праз прызму эстэтыкі Ірдарат. Мне падаецца, што так пра вось гэтых нячысцікаў, пра фантастычных істот, якія жывуць у Беларусі, не распавядаў беларускай музыцы яшчэ ніхто, таму што вы не толькі распавядалі пра іх, але і даследавалі псіхалагізм іх учынкаў. Можаце распавесці, якая гісторыя падчас працы над альбомам, над кнігай натхніла вас больш за ўсё, ці ўвогуле, якая больш за ўсё усхвалявала? Гэта вельмі комплекснае і складанае пытанне. Калі вельмі караценька, каб больше музыкі паграць, чым размаўляць,
калі мы толькі пачыналі працу над гэтай ідэяй, я так думаю, з 2019 года, так, то не было там другога і трэцяга падтэкста, да? Але потым была рэвалюцыя, была зняволенне з новым вопытам і досведам, які мы там набылі. Потым была вымушаная эміграцыя, і гэта было немагчыма зрабіць у адной плоскасці, не залажыць нічога праміж радкоў. Таму вельмі шмат інфармацыі мы хацелі туды так закласці, каб яна там была, але хто не вельмі жадае занурацца, то яе не бачна. То гэта проста эстэтычна. Вы зараз выпраўляецеся ў тур з прэзентацыяй гэтага альбома, будзе толькі 7 канцэртаў. Я папрашу нашага рэжысёра паказаць зараз афішу, каб усе мелі магчымасць паглядзець, дзе будуць канцэрты, набыць квіточкі. У чаце шукайце ўсю інфармацыю, ці ў апісанні гэтага відэа крыху пазней з'явіцца яна. Вы можаце яшчэ купіць квіткі, яны яшчэ ёсць у продажы. Я спадзяюся, там не зусім солд-аут, але жадаю вам яго. У нас ёсць некаторыя пытанні з чата. Давайте я агучу іх, таму што не толькі я сёння буду трындзець, але і нашыя гледачы. Ці ўсе новыя ўдзельнікі гурта былі ў Беларусі? Калі не, то што перш за ўсё астатнія ім параілі наведаць? А да каго пытанне? Да вас, таму што вы ж мусіце параіць ім наведаць нешта. У Беларусі з нас былі... Гаго, ці ты быў у Беларусі? Всё, 4 былі. Так, а для наших замежных сяброў я параіў наведаць на Ліботскую пушчу. Канешне, гэта наше з Надзяй месца сілы. І, ну, канешне ж, Голубыя азёры. І увогуле упітаць троху балота нашага беларускага. Абавязкова дзесьці на Ельні. І замкі Гародня. Ой, гэта і моя мара таксама. Я спадзяюся, што ўсе мы яшчэ зладзім вялікае турнэ па Беларусі, праедземся па ўсіх нашых любімых месцах. Вось яшчэ одно пытанне, яно датычыцца акурат кнігі. Which creature from bestiarium surprised you most during the writing process? What turns out very special or other than expected? Ой, усе. Усе. Наша міфалогія такая глыбокая, што ты можаш браць толькі паверхню і будзе вельмі прыгожа, але калі ты занурышся ў глыбіню, там цэлы сусвет. Answering your question, guys, everybody of them are special. I just cannot, I have no right to say that one of them is more special than others. Thank you. Тут не зусім пытанне зараз будзе, але я мушу гэта агучыць. Перадайце захапленне Александрай, любім яе з канцэрта «Байкрай» у 2015 годзе ў Дудутках. Мы таксама. Сябры, я запрашаю вас працягваць глядзець гэты канцэрт, падтрымліваць цудоўных музыкантаў, якія выступаюць сёння спецыяльна для вас. Гэта вельмі важна, я падкрэсліваю, гэта вельмі важна. Убачылі, падтрымалі, заданацілі, і ўсё крута. А цяпер на сцэне для вас Ірдарат. Руки ты плечи, пригожий сын человечий, я бы тебя полюбила, обняла, не отпустила, ла-ла-ла-ла-ла. Ой, какие бочки ты бочки, у них дянечки ты ножки, я бы что день зазирала, а может, о добро, ло-ло-ло-лой, моя лой, ла-ла-ла-лой, моя лой, просил каханье, я стала, просил дитяти, я стала. Просил кохання, я дала, просил дитяті, я дала.
такая недоречна, не погрожай небеспечно. Складай мне песни, ты верши, ты тут не перши, не схвалявать моего сердца, и оно не бьется, не бьет. Ла-ла-ла-лой, моя лойма, ла-ла-ла-лой, моя лойма, просил катанья, я дала, просил дитя, я стала. Просил катанья, я дала, просил дитя, я стала. Вужем погоняю, я сердце до пота, говневую охоту. Сяду я на волка, вужем погоняю, от сердца до пота, говневую охоту. Сяду я на волка, говневую охоту. Вау, вау, вау. Ребята, я вам вось што скажу. Ірдэрат абавязкова трэба слухаць і глядзець жыўцом, таму што я вось зараз сяджу ў студыі, у мяне мурашы па скуры бягуць ад таго, наколькі гэта ўсё фантастычна, прыгожа. Таму калі ў вас ёсць магчымасць, абавязкова купляйце квіточкі на канцэрты, жывыя выступы Ірдэрат, іх будзе ўсяго 7 у гэтым годзе, і бяжыце слухаць і глядзець, таму што гэта сапраўды беларускі скарб. Я вельмі ганаруся тым, што гэты гурт выступае сёння ў нашым праекце, у праекце Sepultura Alive. Дзякуй, што глядзіце, дзякуй, што падтрымліваеце. Я заклікаю вас рабіць гэта часцей, таму што музыкантам вельмі важная ваша падтрымка. Яны прыехалі спецыяльна з Берліна, каб адыграць гэтае шоу для вас. А цяпер працягваем слухаць цудоўны беларускі гурт Ірдэрат. Крутится, я утопится, на небо воротится, вышито уродится, солнце умора крутится, я утопится, на небо воротится, вышито уродится, заступають, голоси голови схиляють. Ах, ведуницы, как обижурится, кара-кара, мать, не в школу-ницу, чара-чаровницу, перетанцевать.
как замолкает. Как медуницы, как обижуриться, гора-гара-гора-гара-гора-гаровать. Лепш полуницу, чара-чарowницу, перетаться, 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 перетанцевать. Магія і чарадзейства беларускай музыкі. Я сапраўды, рабяты, у вялікім захапленні ад таго, як вы гучыце, у якой вы форме. Хацеў з вами паразмаўляць яшчэ пра альбом. Ведаю, што часткова вы яго пісалі ў зняволенні. Як увогуле адбываўся гэты працэс? Я сядзела на фабрыке, калоніі, шыла міліцэйскую уніформу. І пад гэты грукат я вельмі шукала для сябе, куды б зрабіць гэтую ўнутраную эміграцыю. І я вельмі не хацела там заставацца думкамі, таму я фокусавалась на чымсьці эстэтычным і на будучыні. То я марыла, што мы будзем свабодныя, мы запішам лепшы ў свеце альбом пра беларускую міфалогію, і што зараз у мяне цудоўны час, каб сфокусавацца і пісаць гэтыя мелодыі і тэксты. І я вельмі ціхонечка маім жоўценькім сябровачкам спявала на вушка усе гэтыя песні, і яны гэта запаміналі, бо пісьмова, хто ведае, адбяруць, не адбяруць, каб яны вынеслі на волю, калі што. І яшчэ я пісала тэксты на плотарнай бумазе. Плотарная гэта што? Для... Як будзе выкрайка? Выкрайка. Выкрайка. То я на гэтую выкрайку я пісала тэксты, праносіла нелегальна з тэрыторыі фабрыкі і пад выглядам крафтавай бумагі адпраўляла без нотаў, адпраўляла ў калонію да Владзіміра, куды гэтае пісьмо ж ішло 2 тыдня. Потым ты. Так, увогуле, калі мы атрымалі магчымасць перапісвацца, у нас не было пытанняў, будзем мы працягваць Ірдарат ці не будзем. Мы ведалі, што наша жыццё зменіцца вельмі моцна, але такого пытання не было. Таму мы мусілі працаваць над нашым Ірдаратам. І калі я атрымліваў тую ці іншую песню, там не было нот, мы не маглі друг другу адзін аднаму слаць ноты, і заставалася толькі уяўляць, як эта песня павінна гучаць, і які там павінен быць рытм. І забаўна, што пасля нашай сустрэчы, калі Надзя мне стала спяваць гэтай песні, яны зусім інакш гучалі ў маёй галаве. Таму нам давялося зноўку знайсці гэтую нашу ірдаратаўскую мову разам. Вось так. А так мы шукалі заказвалі зволі, шукалі усялякую інфармацыю наконт беларускай міфалогіі, фальклора і так далей. Слухай, ты кажаш, што нельга было ў лістах пісаць ноты, яны сапраўды думалі, што гэта нейкі шыфр. Ну так, калі яны бачаць нешта, гэта ж як мова, як не ведаю, карэйская ці кітайская ці якая-небудзь арабская. Яны не разумеюць, што там, і для іх гэта іншаземная мова. Всё. Калі яны чаго-небудзь не разумеюць, калі нават ты на англійскай уставляеш там 1 ці 2 фразы, гэта ўсё ўжо шыфр.
Это ці замалёўваюць чорным, ці не прапускаюць ліст. Слухайте, мне падаецца, што ў гэтым шмат сімвалізму, што вось гэтая мова музыкі для іх гучыць як нейкая небяспека, як нейкі шыфр, якім карыстаюцца людзі нашмат больш адораныя, нашмат больш таленавітыя і нашмат больш свабодныя, чым яны самі. Я б хацеў паразмаўляць з вамі пра тое, як вы сябе адчуваеце зараз. Вы неаднойчы казалі, што вас за мяжой ведаюць нашмат больш, чым у Беларусі. Зараз неяк сітуацыя гэтая мяняецца? Ты каго пытання? Я скажу так, што падчас зняволення наша аўдыторыя нават крыху пашырылася. Дзякуючы нашым сябрам адсюль з Еўропы, якія распаўсюдзілі слова пра нас і пра нашу сітуацыю, і шмат людзей знайшлі нас пасля гэтага ўчынка. Але калі мы напісалі гэты альбом, мы вырашылі зрабіць акцэнт больш на беларускамоўную аўдыторыю і, скажем так, усходнеславянскую аўдыторыю, таму што вельмі хочацца, чтобы нашай музыкі больш было у нашым беларускім асяроддзі. А беларусы ў выгнанні засяроджаны якраз такі тут у Польшчы, крыху ў Чэхіі, у Літве. Таму мы выбралі такія гарады. І толькі адзіны нямецкі, гэта Берлін, наш hometown, homeplay. Вось. Таму працуем на беларускую аўдыторыю зараз. Я хочу адзначыць, што вы цудоўна выглядаеце, у вас супер вобразы, і хочацца спытаць, як увогуле вядзецца падрыхтоўка гэтых сцэнічных вашых вобразаў, як вы рыхтуецеся да жывых выступаў? Вы ўсё робіце самі? Дзякуй за пытанне, таму што так, усе строі нашы, усю візуальную частку гэта мая адказнасць. Калі Надзя адказвае за гук, я больш за... Надзя вуха, Вова вока. Так, але мы мусім сказаць, што... Саша голас. Што у гэтай працы, для гэтага альбома да нас далучыліся нашы беларуская мастачка і беларускія дызайнеры. На жаль, мы не можам распаўсюджваць іх, назваць іх імёны, але дзякуй вам вялікі, я ведаю, што вы глядзіце нас, і без вас гэта б не атрымалася. А наконт вобразаў, насамрэч, яны нараджаюцца толькі пасля таго, як мы склалі ўсю канцэртную праграму. Тады я магу пачуць, як гэта гучыць, і ўбачыць гэта ў сваёй галаве. І тады, толькі тады. У гэты раз у мяне было ўсяго 2-3 тыдні. Вось, таму ўсё атрымалася, крута, дзякуй. Таму так. Сябры, ўсё, што вы зараз бачыце, з'явілася за 3 тыдні. Уявіце сабе проста, якую фантастычную працу зрабілі гэтыя людзі, каб выступіць сёння для вас, таму што ў іх было шмат... Гэта толькі візуал, музыка гэта было шмат Я пра візуал, так. Я хачу яшчэ запытацца пра вашы інструменты, таму што я бачу, што ў вас тут проста іх безліч, я нават падлічыць не магу колькі. Я ўпэўнены, што у іх на самой справе вельмі цікавая гісторыя. Можаце распавесці самае цікавае пра вашы інструменты? У Надзі ёсць гісторыя пра яе любімы фрейм-драм, пра яе любімы бубен. Так. Аднойчы мы выступалі недзе ў Еўропе, і адна наша калега, выступаючы з бубнам, яна яго раздзестроіла, так? І што яна зрабіла? Просто выкінула яго на толп, як медыятар. Як гэта некаштоўнасць. І проста ўзяла другі з Амазона такі же. І стала граць, да? Калі гэта здарыцца з маім бубнам, калі-небудзь ён памрэ, то мы яго пахаваем у лесе. Таму што ён гэта не культура спажывання. Гэта інструмент, які з намі больш за 10 гадоў. З касулі, якая была забітая ў Налібоках, Вова? Ці дзе? Не ведаю. Сын наш сябар, сын паляўніка, прынес нам недзе
ранкам прынес нам шкуру свежазабітай касулі, якая ранкам яшчэ гаўкала. Вось. І яна была такая з жырам, з крывёю, з усім гэтым гнусам, з усім. І троху, нават з мясам, троху. Так мы паглядзелі, ну мяса ж свежае, так, то мы яго троху зрэзалі і прыгатавалі нават на сняданак гэтае мяса той касулі. І гэтую шкуру Вова выдзелаў сам, зрабіў ўсё па тэхналогіі. Яна зрабіў гэты фрейм-драм сваёй рукой. І мы не ведалі, ці будзе гэта граць, гэты інструмент, ці гэта нейкая дэкарацыя, так? І па выніку, ну так болей за 10 гадоў гэты інструмент вандруе з намі. І гэты пенсіянер, ён ўжо гучыць не звонка, а вось так. Але моцны, так? І гэта гук Беларусі. І калі мы пераязджалі, мы мелі ўзяць з сабой толькі самае неабходнае. Ну вы бачыце, так? Самае неабходнае. І вось гэты хлопец калі-небудзь памрэ, бо ён ўжо занадта стары, і калі ён памрэ, мы аднясем яго ў лес ці спалім як-небудзь. Але гэта не будзе так, што я тут больш важная, чым гэтыя ўсе інструменты, бо гэта артефакт, гэта інструменты, гэта не толькі нешта матэрыяльнае, гэта также і душа музыканта. Мне вельмі падабаецца гэты падыход, калі інструменты ўспрымаюцца як проста ўдзельнікі гурта. І я шчыра захапляюся вось гэтым вашым падыходам. У нас ёсць пытанні з чату, я хачу агучыць яшчэ і іх. Першае пытанне для усіх удзельнікаў, інтэрнацыянальных удзельнікаў у першую чаргу. Guys, you all have such different musical backgrounds. What's so special about Belarusian folklore to you? What is it that really hooks you? Well, on the musical side, there are lots of things that are quite different from, normal Western pop or rock music or even classical music, like all these different modes that are combined in one song sometimes, which makes a really interesting sound. And all the mythology, is super scary and dark, but super interesting. And it's also interesting to see how there are parallels to like Germanic mythology. For example, Paludnica is something that we also have in Germany, or like in all the German-speaking area in different variations. So and the story of each figure is very relatable. Whenever you're in a dark mood or in a dark part of your life, you can kind of relate to those figures in each a different way. Yeah, so I love it very much. Thank you. Could you please repeat your question for Alex and Gago? Oh, sure, of course. Guys, you all have such different musical backgrounds. What's so special about Belarusian folklore to you? What is it that really hooks you? Yeah. Well, I like that Kevin said it's a bit dark kind of thing. Definitely where I come from, Mickey Mouse, you know, it's the children's stories are a little bit sugar-coated, one could say. And there's no joking around. Also, in German mythology, with the OG Grimm brothers, it's pretty dark stuff, but I do like it that these fables, these stories sort of about the creation of the world, these things that keep us awake at night, these creepy feelings we feel when we're out camping are sort of seemingly honestly addressed through the mythology, through the songs here. So that's pretty cool. Also, double bass drums, awesome. Traditional from Belarusian mythology. Gago? Yes, I totally agree with guys what they said. But what hooks me actually just people of Belarus. I think that's the more important thing, right? Who create all this It's an stuff. excellent question. Answer. Yeah, thank you. Yeah. Пытанне такое: ці будзе ў гурта больш англамоўных песен у сувязі з міжнароднай папулярнасцю?
Я магу адказаць. Зараз гэты альбом быў цалкам беларускамоўны, ну і бонус-трек Sunrise of Irderat and every drop of blood. We even don't try to make another pronunciation. It shall be like this. But we never... на якій мові я адказувала? На беларускай, так? Так. Мы ніколі не фокусуемся толькі на адным напрамку. Калі паглядзець на нашу гісторыю, у нас был перыяд, калі мы гралі world music. Там былі балканскія кампазіцыі всялякія, так? Быў перыяд, калі мы былі такія медзеявальшчыкі, і там было ўсё пра сярэднявечна. Ты адказвай. Ўсё пра сярэднявечча, і мы захапляліся Карміна Бурана і рабілі свае мелодыі на арыгінальныя тэксты па латыні. І мы не думаем, што мы будзем вечна і навечна у адным і тым жа жанры ці ў адным фармаце. Мы вельмі свабодалюбівыя людзі, і як душа наша куды пакліча, туды і пойдзем. Was there a song that was especially challenging for you emotionally? From the album? Yep. For me, definitely, it's the last song of the album. It's the most deep one. It's the last song Nadia has written in the prison and sent me. It was almost the last months of imprisonment, and it's so deep. Маці сира земля. Yeah, the song is called Mati Sira Zemlya. It's so deep comparing to everything what was before, that I was deeply impressed then, and every time when we're singing this, even on the rehearsals, it's the same deep for me and challenging for me. Thank you. Thank you for an answer. Сябры, дзякую вам за пытанне. Вы можете яшчэ працягваць задаваць іх у чаце. Дзякуй, што глядзіце нас, дзякуй, што слухаеце, дзякуй, што падтрымліваеце. У вас яшчэ ёсць такая магчымасць. Я нагадаю, што той, хто зробіць самы вялікі донат падчас трансляцыі, атрымае цудоўны падарунак ад гурта Irderat. Мы яго вось сваімі ручкамі вам дашлем, спакуем прыгожанька, і вы яго атрымаеце. Таму падтрымлівайце гурт, які сёння грае цудоўны, фантастычны канцэрт спецыяльна для вас. Працягваем слухаць Irderat. Посадил багун болотник, каб потрапіўся гаротник. З розуму яго, каб звесці, і да брата, каб адвесці. Багнік брат прыме дар, болотник добрый господар. Я на тебе иду по размаху, короткий самый шлях. Я на тебе иду по праху, кохання у твоїх очах. Я на тебе иду і бачу, як на мене летить. Жовтий такий, агенчик, і лихо хотіть. Жовтий, жовтий, як вока, вока, близько та й до тебе далеко. Зілосная святло, зараз не крича, чарота у багу на хараство. Чує віта, ніхто плаче, ніби дівчина є, той дівчин, той і бачу. Оує, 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 жовтий, жовтий, як вока, вока, Близко даю до тебе далеко.
Кока-бока, пусть дойдут до тебе далеко. О, круто! Ну, гэта сапраўдны сярэднявечны метал, мне падаецца. Такі проста, каб занурыцца у натоўп людзей і там забыцца ў слэме. Мне вельмі падабаецца. Дзякуй вам за гэтую цудоўную песню. Таксама вельмі люблю на гэтым альбоме, яна шыкоўна гучыць. Сябры, калі вы хочаце пачуць нейкую песню, таксама напішыце пра гэта ў чаце і не забывайцеся падтрымліваць цудоўных музыкантаў. Яны сёння граюць для вас фантастычны проста канцэрт. І мне б хацелася, каб яны адчувалі вашу падтрымку. Вось проста цяпер у чаце, давайте разарвем гэты чат, проста каб ім чуваць было вось на гэтай сцэне, як мы іх падтрымліваем усе. Дзякуй вам за гэта. Працягваем слухаць цудоўны беларускі гурт «Ирдарат». Серце моє розп'ято за усе мільярди двоногих, за тих, хто вздимає тяжкі розори, хто у гарячому пеклі металу, за тих, хто змагається з небом і з морем, за живих і за тих, що сканалі. З рабства подлой дорогой, кто за край свой родный, за все народы. Повстання на Бога за тих, хто курчиться в полемі вёсок, хто ратує країну від краху, за тих, хто безстрашно глядить у небеси, з барикади, з пошти, з влади з бока на бока зяє, усмешкою ветлою все ж узводить нестерпно далекий храм наш. Огульный свет, коли он гордо засяе у зеніті непорушний, знесенца у неба без распятого сердца кроплю возьмите опошнюю, болей не треба быть.
дзяцей не страшыць На граніці любові, на граніце світанку, на граніце вечы вашай. Мяркую, што у вас таксама, як у мяне зараз слёзы стаяць у вачах пасля гэтай песні. Яна сапраўды вельмі глыбокая, моцная, эмацыйна. І, наколькі я ведаю, менавіта з гэтай песні пачалася ваша гісторыя, ўзаемаадносіны вашай з беларускай мовай. Вось, і як... Мы вельмі любім Караткевіча, але першая быў Азбас. Я нешта прынесла нейкага Франкенштейна на палову з лічылкі, на палову тарабаршчыну, але гэта была ўжо мова. Азбас ракатакатамака — гэта беларуская мова. Але калі казаць о свядомым ужыванні беларускай мовы, гэта быў ёсць буду Караткевіча. Як вы да гэтага прыйшлі, чаму менавіта Караткевіч? Вы не поверыце. Я толькі набыла гэты інструмент, я сядзела, практыкавалася, ганяла арпеджио. Гэта арпеджио. І я глядзела ў акно, мы жылі на 7-м паверсе, і было такое чорнае неба пасля дажджу. Было супер атмасферна. Уявіце, чорнае неба, арпеджио у міноры. І я зірнула на мой десктоп, і там просто выпадкова был адчынен Караткевіч «Быў ёсць буду», таму што я люблю Караткевіча. І там было написано «Быў ёсць буду». І я, да ладно. Быў ёсць. І ў гэты момант праз гэта чорнае неба вось так вот узнікае вясёлка. Дрыжыкі па скуры, песня нарадзілася. Вау. Ну, пры гэтым у мяне ёсць адчуванне, што Караткевіч — гэта самы вялікі аптыміст беларускай культуры, стваральнік такога светлага беларускага фэнтэзі. А зараз мы жывем у нашмат больш змрочным сеттынгу, у нашмат больш нейкім цёмным фэнтэзі і чакаем, калі нарэшце ўсё гэта скончыцца. У вас ёсць нейкае адчуванне, калі ўжо, адкуль браць увогуле аптымізм у гэтыя змрочныя часы, ребята? Усё вельмі проста, трэба вельмі весела спяваць вельмі змрочныя песні. Вось і ўсё атрымаецца. Я мяркую, што калі неадкуль браць, трэба даваць. І калі ўсе будуць даваць і браць адзін у аднаго, то гэты аптымізм будзе ў паверсе, у паветры. І всем будзе добра. Тут не можаш браць, давай. Я ні на што зараз не намякаю, ребята, але вы бачыце спасылку, падтрымлівайце цудоўных музыкантаў, якія граюць гэты канцэрт спецыяльна для вас, і так перажывем гэтыя змрочныя часы. У мяне зараз да вас такое пытанне. Як увогуле выжываць беларускаму музыканту ў эміграцыі, калі ён хоча займацца творчасцю? Што для гэтага трэба рабіць? Займацца творчасцю. Гэта цяжкае пытанне, па-першае. А па-другое, гэта цяжкі стан для ўсіх, для творчых, для нетворчых людзей. І калі хочацца, гэта вельмі добра. Трымайцеся за гэта. І калі ёсць магчымасць, рабіце што-небудзь. Але не прымушайце сябе, бо гэта шлях да выгарання. Вось, таму ёсць жаданне, тварыце. У першую чаргу клопат пра сябе, пасля творчасць. Запомніце і так і рабіце. У нас ёсць некалькі пытанняў з чату, я іх зараз загучу яшчэ. Ці глядзелі вы пастаноўку купалаўцаў пра вашу гісторыю, калі так, якія ўражанні, эмоцыі? Усе наведалі гэтую пастаноўку, акрамя нас.
Ці нас хто запрасіў туды, ці што? Не, насамрэч запрасілі, але нас не было ў краіне, бо мы жывем у Берліне, на Берліншчыне, далёка ад цывілізацыі. Так што калі будзе нагода, наведаем. Я спадзяюся, што гэта здарыцца самым бліжэйшым часам, таму што таксама чуў вельмі шмат крутых водгукаў пра гэтую працу і спадзяюся, што гэты матч нарэшце здарыцца. Пра наступнае пытанне я чаргова распавядаў у выпуску Міністэрства сепультуры. Калі не глядзелі, абавязкова паглядзіце, там шмат цікавага пра гурт «Ірдарат». Ці была ў гурта цікавая калабарацыя з іншымі гуртамі, якія ім запомніліся? Я бы адказаў так, у нас самая значная калабарацыя, якая у нас здарылася, гэта прэзентацыя і першы выхад на сцэну пасля зняволення. І гэта было зроблена з гуртом «Фаун». Мы дамовіліся з фестывалем, фестываль «Медіаваль». Гэта велізарны па фэнтэзі-фолк тэматыкі фестываль, што мы прыедзем і прэзентуем сваю песню там. Але так здарылася, што у большасці музыкаў, з якімі мы павінны былі гэта зрабіць, не было дакументаў. І таму мы ўтраіх з Сашай паехалі на гэты фестываль і проста запыталі хэдлайнераў гэтага дня, ці згодны яны зайграць нашу песню для таго, каб мы яе праспявалі. І ведаеце што? Яны адказалі, што гэта будзе гонар для іх. І гэта гонар, вялікі гонар для нас. Дзякуй гурту «Фаун» за падтрымку і такую магчымасць. Клас. Наступне питання до Надії. Just curious, Nadia, did you use the Temestic or the Larsen strings? They sound really well on my TV. Both. I have metal strings, low melody, G, yeah, from the violin. And upper melody string, I use natural one, just because I played near 2 weeks in a row, and it started finally to take tuning, to take tone. So this is half natural, half metal. Combination is rather good. Штабіль. Thank you. А зараз сапраўды важнае пытанне. Ці можна будзе набыць кнігу на канцэрце ў Познані? Альбо іншы мерч, але я буду без білета на сам канцэрт. На жаль, ці будзе такая магчымасць? Я не ведаю, што адказаць, таму што калі вы будзеце без білета, то папрасіце сваіх сяброў набыць мерч, таму што, на жаль, мы не можам падтрымаць усіх. Мы вырашылі падтрымаць палітвязняў, і гэта наша ініцыятыва, і на ўсе нашыя канцэрты у гэтым туры усім былым палітвязням уваход вольны, калі яны зарэгіструюцца за 24 гадзіны максімум да канцэрта. Калі пазней у нас няма часу. Sorry. Дык вось, мы не можам падтрымаць усіх і ўсім даць бескаштоўныя квіткі. Таму, як? Набыць можна праз каго-небудзь. Ці я не ведаю, мое сэрца хоча ўсіх падтрымаць. Насамрэч, увесь наш мерч, новы рэліз і кніга ўжо даступныя для заказа на нашым мерч-шопе. Fantotal.de. Fantotal.de. Але асабліва пра кнігу мы зараз зробім так, што яе можна будзе набыць фізічна ў крамах у Варшаве і ў Вільні. Але пасля тура. На жаль, пасля тура. And for all the people who waiting for us and for who listening this concert from Netherlands, whatever, Italy, and cannot come to get it on the merch stand. Yeah, guys, let's go and order it there online. And of course, next year we will come and sign it. Yeah. Як дзіцё рэагуе на музыку? Ой, вельмі цікава. Вельмі цікава. Калі я граю на колавай ліры, то яна вібруе. Яна
вібруе ля дзіцёнка, і ён успакайваецца, засынае. І калі ў нас была першая рэпетыцыя, я размаўляю з дзіцём, і я сказала так: все добра, гэта дзядзя Алекс. Дзядзя Алекс. Гэта гук дзядзі Алекса, гэта і басы дзядзі Алекса. Все добра, гэта наш дом, гэта мы любім. Калі маці задаволеная ўсім, што тут ёсць, то і дзіцю добра. А я так люблю, што мы робім. Гэта бачна. Гэта адразу бачна па вашых тварах, па вашых усмешках, па вашых эмоцыях на сцэне. І гэта немагчыма імітаваць. Гэта сапраўды выглядае шчыра. Я шчыра ўдзячны вам за гэтыя эмоцыі, якія вы дорыце сёння нам, усім гледачам гэтага канцэрта. Я чытаю перыядычна чат і бачу там проста шмат захапленняў ад таго, што адбываецца цяпер у студыі. Таму дзякуй, працягвайце. Я толькі хачу трошку заспойлерыць наступную песню. Мяне вельмі зацікавіла гэтая гісторыя. Гісторыя кліпу на песню «Ваўкалак». Магчыма, нехта з нашых гледачоў ужо глядзеў выпуск Міністэрства сепультуры, дзе пра гэта распавядалася, але, напэўна ж, не ўсе. Можаце распавесці, як здымаўся гэты кліп і што за таямнічая бабулька там здымалася? Мы здымалі гэты кліп у лесе ля вёсцы Бялков. Бялков, Новае Палессе. Гэта 1,5 гадзіны ад Берліна, але ў Польшчы. Гісторыя такая. Пасля Другой сусветнай вайны Савецкі Саюз нешта перасяляў туды-сюды народы прымусова, як ён любіў гэта рабіць. Яны ўзялі адну палескую вёску, і ці нават некалькі, я не памятаю дакладна, пагрузіў у адзін цягнік за ўсім скотам, з усім, і перавез, і стаў везці ў бок Нямецчыны. Так яны вельмі баяліся туды ехаць і падкупілі гэтага, не ведаю, хто іх там, машыніста ці каго. Далі яму спірта, яек, сала, ўсё, што было. Паглядзелі на карту, што вось тут шмат лясоў, і сказалі: спыняй. І ён спыніўся, і яны ўцяклі у разбураныя пасля вайны вёскі. І першы час яны нават вельмі баяліся пакідаць. Яны жылі адным гуртом, па некалькі сямей у адной хаце. Яны баяліся, што прыйдуць ці палякі, ці немцы, ці саветы, хто-небудзь прыйдзе і ўсё. І яны ўсё марылі вярнуцца дамоў, знайсці шлях, як вярнуцца ў Палесе. І так здарылася, што не вярнуўся ніхто. І гэтая бабуля, якая у нас у кліпе чытае замову, гэта адзіная зараз жывая жыхарка вёскі Бялков, якая нарадзілася ў Беларусі. Яна была немаўля, калі яе перавезлі. Зараз ёй больш за 80 год. І ў нашым кліпе яна здымаецца яна менавіта прынимала ўдзел у гэтых здымках, і для нас гэта такая усмешка судьбы, што гэта адбылося, што мы сустрэліся. Пані Стася, One Love, Бялков, дзякуй за падтрымку. І, дарэчы, калі вы жывеце у Польшы, то гэта добрае месца, каб туды з'ездзіць, бо яны ладзяць час ад часу нейкія фестывальчыкі. Нават маюць там вельмі маленькі музей беларускай культуры, палескай культуры. І яны вельмі цікава размаўляюць там. Канешне, новыя ўжо пакаленні размаўляюць па-польску, але яны таксама па-палеску размаўляюць, і яны гэта робяць. То мы гаворым по-нашаму. Гэта вельмі міла.
Таму гэта цуд, як мы здымалі ваўкалака і што мы сустрэлі такіх людзей у Бялкаве. І што гісторыя цыклічна, няма чаго дадаць. Цуд. Ад такіх гісторый сапраўды дрыжыкі ідуць па скуры, таму што гэта вельмі моцна, вельмі натхняльна. І цяпер я ўпэўнены, што вы па-іншаму будзеце глядзець гэтае відэа, па-іншаму будзеце слухаць гэтую песню. Я нагадваю, што у вас ёсць магчымасць атрымаць цудоўны падарунак ад гурта «Ірдарат». У вас ёсць магчымасць падтрымаць чароўных музыкантаў, якія сёння выступаюць спецыяльна для вас, для беларусаў па ўсім свеце, і не толькі беларусаў. Калі ласачка, не забывайцеся рабіць гэта, а мы працягваем слухаць і глядзець канцэрт. Терпел, я трывал, я шагу подставлял, и вось я в боротьбе, пошаги только где, господар не срывал, злом на зло отказал, час пришел, час настал. Дорога, это мой Божий знак. Я не вернусь на дому, ай,
без лжи, перекульнуться праз ножи, земля сырая, не отрыжи. Ночи лес, хвои, крыши, без подману, без лжи, перекульнуться праз ножи, земля сырая, не дрыжи. Скок переворот замова, скок переворот замова, скок переворот замова, скок переворот замова, рік зверей немає мова, скок, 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 скок. Это моя дорога, это мой волчий знак. Я не вернусь на дорогу, а остается так. Это моя дорога, это мой волчий знак. Я не вернусь на дорогу. Дзякуй вам, дзякуй, гэта было проста чароўна. Я шчыра ўдзячны, што вы сёння на гэтай сцэне выступаеце для нас, для беларусаў па ўсім свеце. Я яшчэ раз паглядзеў чат, адкуль нас глядзяць людзі. Гэта сапраўды самыя нечаканыя куточкі гэтага свету, і мне вельмі радасна з аднаго боку, што мы разам, дзе б мы зараз не знаходзіліся, з іншага боку, канешне, троху сумна назіраць за тым, як раскідала цяпер беларусаў, якія не маюць магчымасці быць у роднай краіне, але ўсё ж такі застаюцца беларусамі. Яны побач, мы ўсе побач, мы ўсе разам. Дзякуй усім, хто падтрымлівае музыкантаў сёння. Дзякуй усім, хто падтрымлівае гэты чароўны праект. Вы бачыце тых, хто падтрымлівае штомесяц Сепультуру Элайф на экране, а таксама асобную падзяку я хачу выказаць Анастасіі, Боліку, Святаславу Шчаўроўскаму, Дзянісу, Мова Неўрова і, канешне ж, раскошнай Аўдзі. Дзякуй, што падтрымліваеце праект, дзякуй, што даеце нам магчымасць запрашаць новых музыкантаў, паказваць іх вам, ладзіць гэтыя канцэрты. А цяпер у вас ёсць апошняя магчымасць падтрымаць музыкантаў і атрымаць ад іх цудоўны падарунак. Я нагадаю, што мы робім канцэрты для вас, музыканты выступаюць менавіта для вас, і проста вельмі цудоўна будзе, калі вы скажаце ім дзякуй за гэты сапраўдны беларускі цуд. А цяпер слухаем гурт «Ірдарат» і іх неўміручы хіт. Дзякуй вам. Выбирайся, что от нас сок, циморок, панафидов ударок. Брелла, барелла, буси парадус. Разбас, кислый глаз, слави нас. Бас, ас, бас,
танцовцы, барок, панавинов и дорог.